Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта чарговы выпуск Шарк Падаван. І як заўжды мы спрабуем знайсці штосьці цікавае на наступны тыдзень. Караценечка, як заўжды, я пачынаю з навін за мінулы тыдзень, што цікавага адбылося і што было на гэтым тыдні. 24 жніўня ЗША знялі з Сірыі санкцыі, што яны з'яўляюцца дзяржавай-спонсарам тэрарызму. Это значит, что Сирия получит доступ до международных финансов и гандлю, что вельмі добра для Сирии пасля шматгадовай, так сказать, изоляции. Далей, што было яшчэ цікава, што Трамп, як заўжды, пачаў канфліктаваць з Канадай, найбліжэйшым страной, з якой вельмі много гандлю. І гэтыя пагрозы скончылись тым, што урад Канады увёў тарыфы, якія павінны пачаць дзейнічаць з 8 верасня. Такім чынам гэты канфлікт ужо ад пагроз перайшоў у нейкія взаімныя абмежаванні, што навогуле дрэнна. Але ўсё можа яшчэ, як заўжды, пераменіцца. Таксама 26 жніўня выйшаў ВУП ЗША, які вырос толькі на 1,5% у гадавым вылічэнні. І гэта можа быць недобрым знакам для ФРС, што інфляцыя высокая, рынок труда добры, а штосьці не расце. Таксама была справаздача пра эканоміку Германіі, пра ВУП, і ён склаў у другім квартале толькі 3%, але гэта, так казаць, лепш, чым прагназавалася замест 0,2%. Гэта то, што датычыцца статыстыцы. Цікава, куды гэта ўсё пойдзе. І асноўнай падзеяй гэта была менавіта, як заўжды, Джейсон Холл канферэнцыя, якая адбылася з 27 па 29 жніўня. І асноўным гэта было выступленне Кевіна Уорша, які 28 жніўня сказаў, што асноўная праблема гэта інфляцыя, якая больш чым 2%. Таксама ён казаў, што ФРС павінна крыху менш гаворыць, што яны будуць рабіць, каб мець больш дадзеных і глядзець на рынок, што цікава. І таксама ён успрымае АІ як макраэканамічны фактар, і якое штосьці многа можа змяніць. Таму паглядзім, як будзе палітыка ФРС зараз і як гэта ўсё адлюструецца на глобальных рынках. І цяпер можна перайсці, як заўжды, да тэхнічнага агляду. Коротенька, як заўжды, лэйаут. Справа тыднёвы графік, злева дзённы. Справа гэта стратэгічны агляд, злева тактычны. І я маю дзве зацікальныя сярэднія, хуткую і павольную. Хуткая чырвоная, павольная сіняя. На адлегласці 3 ад павольнай зацікальнай сярэдняй выбудованы канал. Чорная лінія. У гэтым канале прыблізна 95% часу знаходзіцца цана, калеблецца. Таксама я маю 3 колеры свечак. Гэта імпульсная сістэма доктор Элдер. Чырвоны забараняе купляць, нічога не забараняе, і зялёны забараняе прадаваць. І дадаткова акенца гэта комбо MACD. Чорная лінія MACD, аранжевая лінія сігнальная лінія MACD і гістаграма SMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя падаюць. На гэтым прыблізна ўсё проста, і пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону, заключную паміж дзвюмя зацікальнымі сярэднімі. І зараз першы сімвал, як заўжды, ці інструмент, гэта еўра-долар. Бачна, што произошло падзенне. Я думаю, гэта крыху звязана з канферэнцыяй, што гэта паказвае, што Кевін Уорш жадае бороться с инфляцией. Это значит, что он менавіта может поднять уже ставку в сентябре. Вересне, вот это помылка.
А, я. Што ж рабіць? Таму зараз еўра знаходзіцца крыху даражэй, чым зона каштоўнасці на тыднёвым. Окей, на дзённым, але тренд выглядае як для мяне, што аднавіцца тренд на рост еўра. Паглядзім. Але зараз апошні час бакавік пасля гэтага буйнога выбуха і карэкцыі па MACD. Зараз лізаральная лінія MACD перасеклася з сігнальнай лініяй MACD, таму я б чакаў рост па еўра як стратэгічна, але лакальна відно, што бачна, што можа быць крыху карэкцыя па MACD. Далей S&P 500. 500 зараз узыходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым. Паттерн цікавы на разварот пакуль што не бачна. Навогуле ўсё, што пра навіны, не ўсё дакладна распавесціў. Цікавае то, што выходзяць новыя кітайскія мадэлі, на мой погляд, якія танней і крыху горш, чым амерыканскія, але цікава, што ўжо можна запускаць і лакальна, ўжо можна карыстацца, напрыклад, gml.dry флэш, яна танней амаль што ў 100 разоў, чым нейкі опус или фейбл, і ўзровень прыблізна опуса 2-месячнай даўніны, таму гэта вельмі цікава. Але ў гэтым справе таксама цікава, што будзе з праграмаваннем і навогуле з людзьмі, якія праграмуюць, напрыклад, я бачу гэта як тренд зламіўся, і калі 10-15 гадоў таму усе гаворылі, трэба ўмець праграмаваць, сягоння я упэўнены, што ўжо гэта ўмець не трэба. Трэба разумець, што як працуе, але пісаць код гэта ўжо неяк вымерла. І я думаю, што будзе ваўна скарачэнняў усім свеце, што датычыцца тых, хто піша код. Так што паглядзім. І гэта пачнецца з праграмавання, таму што гэта ўсе сеткі, яны найбольш натрэнірованы, каб добра праграмаваць код, таму што многа тэксту слэш-коду ёсць у разных рэпазіторыях. І цікава, як гэта адлюструецца на астатніх сферах. Напрыклад, калі зразумець, што ўсё, што мы робім, гэта нейкія строчкі, якія пішуцца ў нейкія дадзеныя, якія пішуцца ў банк. Таму можна дайсці да таго, што многія сервісы, якімі людзі карыстаюцца, можна на каленкі напісаць за 2-3 дні і карыстацца імі лакальна. І гэта значыць, што можна не плаціць нейкія падпіскі, можна захаваць свае дадзеныя персанальныя і гэтак далей. І таму глобальна можна чакаць, што маржа усіх IT-кампаній павінна скарачацца неяк так. Але паглядзім, што прыдумаюць IT-кампаніі, што прыдумае свет. Таксама павінна вырасці ў нейкі час беспрацоўе. І таксама цікавыя перамены. Не вельмі добрыя, магчыма, але будзем глядзець, што адбудзецца. Але гэта ўсё яшчэ ўперадзе. Далей, NASDAQ, узыходны тренд, карэкцыя па MACD пачынаецца на тыднёвым графіку. Можна чакаць, што NASDAQ недзе наступныя некалькі месяцаў будзе на гэтых узроўнях калебацца, калі нічога горш не здарыцца. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, проста ідзем далей. DAX, нямецкі індекс, як я казаў, што эканоміка крыху лепей расце, чым чакалася. Зараз дорага на абодвух таймфреймах, і DAX на гэтым тыдні спрабуе перабіць свае новыя хаі, што цікава. Але зараз дорага і няма ніякага разварота, каб купляць. Гонконг пачынаецца таксама узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Я пару раз памічаў, каб купляць на гэтых узроўнях каля 25, 200, але пакуль што так і не купіў. Выглядае так, што карэкцыя па MACD скончылася, і ўсё выглядае даволі добра. Можна пазначыць, можа на наступным тыдні я
знайду час, каб штосьці зрабіць. Нікей, Японія, узыходны тренд, крыху дорага каля зоны каштоўнасці, MACD высока, перасеклася сігнальная лінія. Я б таксама чакаў, што будзе нейкі час карэкцыя, таму не варта выходзіць зараз. Там таксама проста далей. Біткоін пасля гэтай дывергенцыі на тыднёвым графіку выстраліў, як гэта, магчыма, чакалася, але я скептык па поводу крипты, па гэтаму нічога не рабіў, але тэхнічна выглядала добра. І зараз пераходзі плаўна ў узыходны тренд. Але я б яшчэ казаць, што гэта ўзыходны тренд рана, калі ён пераб'е і закрепіцца за гэты ўзровень 82 900 апошні хай, тады можна ўжо чакаць, але гэты пін-бар паказвае, што гэтая кропка для продажу ў нейкім сэнсе, але колер зялёны, таму нічога прадаваць не трэба. Таму па біткоіну дорага на абодвух тайфреймах. Ідзем далей. Эфірум узыходны тренд. Усё выглядае як па біткоіну. Спрабую быць узыходным, але нічога цікавага пакуль што не бачна. Золата пакуль што сыходны тренд з лізаральнай сярэдняй яшчэ не перасекліся, але апошнія 3-4 свечкі ўжо вышэй зоны каштоўнасці. MACD сігнальная лінія на тыднёвым графіку перасекліся, таму я б чакаў, што золата аднавіць свой тренд, і калі біткоін выбухнуў, гэта паказвае, што ў міры штосьці неспакойна і усе жадаюць нейкія рызыкі выйсці, не ведаю, з NASDAQ, з акцыі тэхналагічных гігантаў і захавацца ў актывах сховішчах. Таму пачакаем. Але на дзённым окей. Таму далей. Срэбра выглядае неяк як золата, але што датычыцца тэхнічна, яно выглядае крыху лепей, у тым плане, што па срэбра зараз цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці на абодвух тайфреймах, і гэта можа быць добрай пакупкай. Так, штосьці мне нейкія меткі з прошлага стрыма засталіся, трэба аднавіць акно. Таму срэбра зараз прапала. Окей. Медзь. Па медзі таксама узыходны тренд. Крыху дорага на абодвух таймфреймах. Таму пакуль што нічога не робім. Паладзі, які я таксама ніяк не купіў. Выглядае таксама як сігнальная лінія і лінія MACD перасекліся на тыднёвым графіку. Зараз ужо некалькі свечак выше зоны каштоўнасці закрыліся, і зараз ужо дорага, каб купляць. То есть яшчэ можна было купляць у чацвер 27 жніўня, зараз ужо крыху спазніўся. Газ, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Не бачна ніякага прыгожага паттерну, поэтому просто пакуль што далей. Нафта застыла дзесьці на ўзроўні 90, як гэта і чакалася, на мой погляд, таму што Іран нічога не плануе рабіць. Ён заблакаваў праліў, і ўсё добра для Ірана. Пакуль США не перастане бамбіць і не знімі санкцыі і прочыя страты не вароцяць, нічога не здарыцца. На мой погляд, з нафтай прыблізна на гэтым узроўні. Што магло бы здарыцца? Магло бы здарыцца, што людзі неяк адыходзілі ад нафты і спрабавалі нейкія другія тэхналогіі. І гэта было бы трохі погляд наперад, але тэхнічна крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Ідзем далей. Рабуста, кава. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер проста далей. Паттерна на разварот пакуль не бачна. Кава, арабіка. Тут прыблізна узыходны тренд, але нейкі флэт апошні час. І таксама нічога цікавага не бачна. Пакуль што проста далей. Какава. Па какава узыходны тренд, вельмі дорага.
таксама нічога не паспелі проста далей. Apple пасля добрай справаздачы будзе расці далей. Бачны добры узыходны тренд. Я думаю, што ніхто не ведае, не то што не ведае, у Apple ўсё будзе добра, што бы не здарылася. Я з'яўляюся таксама карыстальнікам Apple. Я калі штосьці даведаюсь пра Apple, я проста у шоке, так казаць, як яны зарабляюць грошы на пустым месцы. І навогуле, што яны гэта зарабляюць і столькі выкарыстальнікаў за гэта плоцяць. Але што рабіць? Людзі плоцяць, і гэта добра для Apple. Ён расце. Але зараз крыху дорага, таму наступны графік. Amazon таксама узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах. Паттернаў не бачна, ідзем далей. Google. З Гуглом не ўсё так добра, на мой погляд, што датычыцца ІІ шаі, таму што яны разгубілі нейкі став, хтосьці папераходзіў з Гугла. І калі зараз мы чуем штосьці пра нейкія мадэлі, якія штосьці добра робяць, гэта ці OpenAI, ці Anthropic, ці неяк Alibaba, ці Zai, ці хтосьці яшчэ. То есть Google неяк выпаў з павесткі, яны выпускаюць новыя мадэлі, але яны, не ведаю, я апошні час амаль што не карыстаюся Гуглом. Неяк знік з майго гарызонту, і гэта значыць, што не так добра ўсё. Але таму што я карыстаюсь кожны дзень нейкімі шаі-сервісамі. І Google не ў іх. Таму ідзем далей. Google таксама тэхнічная карэкцыя ў зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах. То есть для пакупак окей, но я б чакаў карэкцыю ніжэй нуля. Таму пакуль чакаем. Microsoft узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не зрабіць. Tesla сыходны тренд, танна на тыднём окей, крыху дорага на дзённым. Таксама не бачна ніякага прыгожага паттерна пакуль што на пакупку, там проста далей. Мета на гэтым тыдні крыху адрасла, але намінальны сыходны тренд, як я і гаворыў, што ўсе гэці шаі прыводзяць да таго, што кожны можа лакальна штосьці рабіць. Таму і навогуле, як я зразумею, я не карыстаюсь ні інстаграмам актыўна, ні тиктокам, навогуле не маю. Але шмат трафіку людзі знаходзяцца зараз у тиктоку, і мета неяк прайграла гэтую гонку, і таксама не ведаю, хто яшчэ карыстаецца фейсбукам ці нейкімі такімі соцсеткамі. Усё неяк перайшло ўжо штось у другі відэафармат. Таму мета добры манапаліст, але гэта пакуль што не выглядае цікава. І таксама яны у гонкі шаі ніяк не гуляюць. Таму пакуль што мета выпадае з майго гарызонта. IBM сыходны тренд, окей на тыднём, окей на дзённым. Была дывергенцыя, таму я купляў прыблізна на гэтых узроўнях і чакаю, што недзе да канала 320 яно можа атрасці. Таму глядзім наперад. Autodesk пачынаецца узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Добрая справаздача, таксама як я і гаварыў у папярэдніх стрымах. Выглядае як манапаліст у сваей сферы, таму цяжка ад яго адказацца для якіх-то канструктарскіх бюро ці штосьці такое. Coca-Cola узыходны тренд, дорага на абодвух. MACD расцёт, пакуль што нічога не прадпрыме. Procter & Gamble сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер таксама пакуль што не цікава. First Solar сыходны тренд, танна, чырвоны колер таксама не цікава. JP Morgan Chase узыходны тренд, дорага, але дорага, цікава. Pfizer узыходны тренд, дорага таксама на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не зробіш. Cisco System узыходны тренд, карэкцыя по MACD, якая
Відавочна можа яшчэ некалькі месяцаў быць чырвоны колер там проста далей. А TNT, узыходны тренд, дорага на абодвух. Нічога не было ніякага паттерна, які б нас пярэдзіў, што трэба купляць. Быў недзе здесь по 22 з паловай, так казаць. Пасля гэтага ўзроўню можна і трэба было купляць по 23. Але ўжо ушло. Альтры, сыходны тренд, адскок, карэкцыя по MACD яшчэ не скончылася, я б яшчэ крыху пачакаў. Зараз окей на тыднём, крыху дорага на дзённым, ідзем далей. Netflix сыходны тренд, гэтая дывергенцыя выглядае так, што здарылася і трэба было дакупляць недзе па 75 з паловай. Але я нічога таксама не рабіў. Зараз окей на тыднём, крыху дорага на дзённым. Не ведаю. Магчыма, яшчэ добры час, каб купляць дзесьці па 79, таму што выглядае як паттерн закрыўся і гэта пачатак росту. Паглядзім. Walt Disney пачынаецца таксама узыходны тренд, дорага ўжо на абодвух таймфреймах. Сам паттерн не бачна, ідзем далей. Nestlé. Пачынаецца сыходны тренд нейкі, чырвоны колер таксама далей. Airbus, узыходны тренд, дорага на тыднём, танна на дзённым. Пакуль што далей. Consult, узыходны тренд, дорага на тыднём, окей на дзённым. Таксама пакуль што нічога не бачна. SAP, узыходны тренд, дорага на тыднём, танна на дзённым. Таксама пакуль што нічога. Syncrup, узыходны тренд, дорага на абодвух. Таксама пакуль што проста далей. Kratos Defense, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер. Siemens, узыходны тренд, дорага на абодвух. Таксама пакуль што далей. Siemens Energy. Гэта цікава, на мой погляд, пакуль што выглядае як сыходны тренд, але гэта навогуле карэкцыя па MACD, каля зоны каштоўнасці, але чырвоны колер. Трэба чакаць, калі будзе магчымасць, каб купляць. SLM Holding, узыходны тренд, пачынаецца карэкцыя па MACD. Таксама некалькі месяцаў будзе, я б чакаў, што яна адбудзецца і чырвоны колер, таму не купляем нічога. SAP, узыходны тренд пачынаецца, апошнія 5 свечак уже вышэй зоны каштоўнасці, вельмі дорага на абодвух. Я трымаю гэтую пазіцыю каля нуля. Буду думаць, каб закрыць недзе прыблізна на гэтым узроўні. Я думаю, яно будзе расці некалькі тыдняў яшчэ, і дзесьці тут будзе перасячэнне каля 225 з TR, і на гэтым я закрыю. Infineon Technology, сыходны тренд, танна, чырвоны колер таксама проста далей. Адзін, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога цікавага. ST Microelectronics, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, паттернов не бачна. Ці бачна? Навогуле бачна паттерн. Можна пазначыць не так хутка. Маленькая дывергенцыя выглядае на дзённым графіку. Таму было бы добра яе пазначыць на наступны раз, калі карэкцыя скончыцца прыблізна на гэтым узроўні. Можа і трэба купляць, але пакуль што чырвоны колер. Прыблізна таксама выглядае і B-Semiconductor, але тут няма дывергенцыі. Чырвоны колер пакуль што. Калі мадэл сайце узыходны тренд, дорага на абодвух. Таксама проста далей. 20 Group, узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднём, танна на дзённым. Пакуль што не цікава. Prosus, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Сыходны тренд купляць чырвоны колер нельга. Hermes, сыходны тренд, окей на тыднём, крыху дорага на дзённым. Таксама пакуль не бачна ніякага прыгожага паттерна. Не казаў бы, што добрая пакупка. Heineken таксама неяк каля флета. Апошні год знаходзіцца чырвоны колер таксама
Няма покупак. British American Tobacco. Пачынаецца сходны тренд. Танна на днём, танна на дзённым, чырвоны колер. Гэта, відавочна, гэтая доўгая карэкцыя па MACD. Я пачакаў, калі яна скончыцца, і спрабаваў бы купляць, таму што у дрэнныя часы табака расце. Таму паглядзім. Часы выглядаюць неяк недобра. Заланда, сходны тренд, адскок, дрэнныя справаздачы. Зараз танна на абодвух, не танна, окей, на абодвух. Але чырвоны колер, там таксама пакуль што нічога. CD Projekt, нейкі флэт, чырвоны колер, там таксама проста далей. TCMC, узыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але пачынаецца гэтая карэкцыя па MACD, я пачакаў крыху. Nintendo я трымаю. Пачынаецца узыходны тренд, ужо дорага на абодвух, пакуль што нічога не робім. Я трымаю з гэтага ўзроўню 8500 прыблізна. Да, я трымаў гэтую прасадку. Лепей было закрыць здесь па 6800 купляць і гэтак далей. Але я паспрабую зрабіць для сябе нейкую аўтаматызацыю. Можа, гэта мне дапаможа не прапускаць стоп-лосы. Sony таксама пачынаецца узыходны тренд. Дорага на абодвух таймфреймах, таму проста далей. Vodafone таксама узыходны тренд. Крыху дорага на абодвух, таму далей. Nokia. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Карэкцыя яшчэ не скончылася па MACD, я пачакаў яе. Ericsson выглядае прыблізна таксама. Сыходны тренд, танна, карэкцыя па MACD яшчэ не скончылася. Далей цікава. BMW. Сыходны тренд, нейкі адскок, нейкія навіны. І зараз ужо окей на тыднёвым, дорага на дзённым, але навогуле гэта не выглядае як штосьці цікавае, на мой погляд. Але я трымаю гэтай акцыі для таго, каб зразумець, што з эканомікай Германіі, Нямецчыны. Volkswagen, сыходны тренд, таксама штосьці як по BMW, нейкія навіны, штосьці прынялі на дзяржаўным узроўні, магчыма. Зараз окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Pony AI. Гэта для мяне цікава, таму што яны, як я гавору, калісьці запусцілі беспілотнае таксі у Еўропе, у Харватыі, у Загребе. І зараз таксама к этому Pony AI, як гэта, калабарацыя, ці не ведаю, Uber падключыўся, і гэта паказвае, што як мінімум у адным месцы ў Еўропе гэтыя аўтаномныя аўтамабілі могуць ездзіць. Было б цікава паглядзець отзывы нейкія на Ютубе, што адбываецца, і таму гэта кампанія цікава для мяне. Bayer, узыходны тренд, дорага на днём, крыху дорага на дзённым далей. BAS, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. PNB Paribas, узыходны тренд, але выглядае так, што пачнецца карэкцыя па MACD. Чырвоны колер, таксама нічога не робім. Social Generale таксама узыходны тренд, выглядае як пачынаецца карэкцыя, чырвоны колер, не робім нічога. Louis Vuitton, сыходны тренд, чырвоны колер, таксама не трэба нічога рабіць. Pernod Ricard, таксама сыходны тренд, чырвоны колер, нічога не робім. Была на гэтым тыдні справаздача. Справаздача не вельмі добрая. Roche Bobois, сыходны тренд, чырвоны колер, танна, нічога не робім. Sanofi, я трымаю таксама гэту пазіцыю. Сыходны тренд, штосьці каля флэта. Выглядае так, як можа развернуцца, таму што доўга на гэтым узроўні была нейкая дывергенцыя. Зараз окей на тыднёвым, окей на дзённым, але я купляў не так далёка па 79 і штосьці на гэтым узроўні, таму не мае сэнсу дакупляць. Valeo, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, проста далей. Capgemini, узыходны тренд пачынаецца, дорага на абодвух, пакуль што таксама нічога прыдумляць не стоіць. Thales, узыходны тренд,
выглядае намінальна, таму што сацыяльныя сярэднія перасекліся, але выглядае як проста флэт пасля гэтай карэкцыі і гэты ўзроўні туды-сюды. Добрая б ідзея была купляць і прадаваць на 275, я маю на ўвазе прадаваць і купляць па 215-220 у гэтым канале калеблецца ўжо колькі больше года. Банка Сантандер. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму таксама пакуль што нічога не робім. Навартис. Узыходны тренд, пачынаецца дывергенцыя, магчыма, як была пазначана. Зараз чырвоны колер, таму нічога не робім. ABB, узыходны тренд, чырвоны колер, карэкцыя по MACD на тыднёвым графіку, таксама пакуль што нічога не робім. Свенска Хандельсбанк, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Game Workshop, сыходны тренд пачынаецца, чырвоны колер, нічога не робім. Банка де Сабадell на тыднёвым графіку, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не робім. Світбанк, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але выглядае як гэтая дывергенцыя, якую мы пазначалі. Таму я б чакаў, што яно будзе падаць і будзе гэтая карэкцыя, таму чакаем. Біомерикус, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Яшчэ тренд не зломлен, таму таксама не ішоў туды. Компас Груп, сыходны тренд пачынаецца, чырвоны колер на тыднёвым, таму проста далей. Lloyd Banking Group, узыходны тренд, але таксама гэтая дывергенцыя, магчыма, адпрацуе, таму таксама окей на тыднёвым, окей на дзённым, але б чакаў бы, што зробіцца з гэтай дывергенцыі, ці адпрацуе, ці не. Sage Group, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не робім. DSV, сыходны тренд на тыднёвым, танны, чырвоны колер, проста пакуль што далей. SBC Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не робім. Atran Holding, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але без паттерна купляць я б нічога не хацеў, таму пакуль што чакаем. Boston Scientific, сыходны тренд, чырвоны колер, на тыднёвым, танна, але чырвоны колер. Adobe, цікава, што ён пайшоў у узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, шаі нікуды не дзелася, але ён расце. Таксама Duolingo, пасля глыбокага падзення аднавіўся рост, зараз ужо пераходзіў у узыходны тренд і дорага на абодвух таймфреймах. Checkpoint Software, таксама сыходны тренд, але пераходзі у узыходны, крыху дорага ўжо на абодвух таймфреймах. SME Group, таксама узыходны тренд пачынаецца на абодвух таймфреймах, дорага, проста далей. F5, узыходны тренд, пачынаецца карэкцыя па MACD, таму я б чакаў некалькі месяцаў прыблізна на гэтым узроўні, зараз сіні колер проста далей. Fox Corporation, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што проста далей. Fortinet, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога. Infosys Limited, сыходны тренд, танна, танна, окей, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Сігнальная лінія перасеклась, дагэтуль была дывергенцыя на дзённым, але трэба купляць было недзе па 10-11, зараз 12. Не, штосьці не спадабаецца. Таму далей, Grab Holding, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што паттерн не бачны. Таму далей. T-Mobile, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Тут ёсць паттерн і выглядае окей навогуле, што гэта тэлеком і можна адкупляць. Таму што калі мы паглядзім другіх тэлекомаў, то AT&T ўжо расце, а яны часта карэліруюць вельмі добра. Таму можна паглядзець на T-Mobile
Ідзем далей. United Airlines заходны тренд пачынаецца, чырвоны колер апошні. Свечка ніжэй зоны каштоўнасці, просто далей. Вён. Заходны тренд дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім, ідзем далей. VF Corporation заходны тренд, чырвоны колер, карэкцыя, дывергенцыя, ўсё працуе, просто далей. Welltower заходны тренд, дорага на абодвух, MACD высока, пачакаў карэкцыю, таму просто таксама далей. Argen X узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не зробім. Billerud пачынаецца узыходны тренд, але ўжо дорага на абодвух, таксама пакуль што далей. Future сыходны тренд, чырвоны колер на тыднёвым, таму таксама пакуль што просто далей. MIPS узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, танна на дзённым. Таксама пакуль не цікава. Alstom сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Можна было б паглядзець, але я б жадаў нейкі прыгожы паттернс і пін-бар, але пакуль што нічога не бачна, таму. Skip 3 і груп, пачынаецца узыходны тренд, дорага крыху на дзённым, окей, на тыднёвым, таксама пакуль што не цікава. Erste Group Bank, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму далей. AP Moller, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, добрая спраўдача, ўсё расце. Zotis, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, пасля гэтага падзення нічога не адбываецца. Нейкі флэт. Imperial Brands, сыходны тренд, танна, чырвоны колер на тыднёвым, просто ідзем далей. Unilever PLC, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. M2 Air Engine, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Гэта магчымая дывергенцыя была пазначана. Яна амаль што адпрацавала і можа далей пацягнуць тренд уніз, таму чакаем. Russia Holding, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, танна на дзённым. Пошто не зразумела. Zurich Airport, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер. Alaska Air Group, нейкі флэт і сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таму пакуль што далей, чырвоны колер. Whistler Myers Squibb, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, крыху дорага на дзённым. Таксама пакуль што нічога не робім. Ідзем далей. Visa узыходны тренд, таксама вельмі дорага на абодвух таймфреймах. MasterCard выглядае таксама, што дорага і пачынаецца узыходны тренд. Нямецкі банк дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, аднавіў гістарычныя хаі, добры тренд. Robinson Worldwide, пачынаецца сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Пакуль што нічога не бачна. Чакаем. Clorox, пачынаецца ўзыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Сам пакуль што не зразумела. Хіміі, нейкая карэкцыя па MACD на тыднёвым графіку, нейкі флэт. Я б чакаў, што яшчэ пойдзе да нуля, таму трэба чакаць MACD. Lumen Technology, сыходны тренд, танна на абодвух. Не ведаю, нейкі флэт, нельга сказаць, што добры паттерн, таму далей. United Health, узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым. Але MACD перасекла сігнальнай лініі, таму можа яшчэ падаць. Я б чакаў карэкцыю. ServiceNow, узыходны тренд, дорага на абодвух. Таму нічога не робім. Trip.com, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Сіні колер, паттерн цікавага не бачна, гэтаму далей. Teva Pharmaceutical, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама пакуль што далей. Tapestry, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Цікава, што
MACD амаль што ўжо каля нуля. То есть на наступных тыднях ужо можна чакаць пробку разварота і можа цікавая цана будзе, калі на гэтым узроўні застанецца каля 125. Take-Two Interactive. Цікава, што так многа хайпа ў соцсетках і паўсюль, што выйдзе новая GTA. Але калі глядзець на акцыі, флэт, узыходны тренд, штосьці не вельмі зразумелае. Зараз чырвоны колер. Окей, на тыднёвым, танна на дзённым. Не ведаю. Я не знаток по GTA, поэтому цяжка казаць, наколькі гэта неверагодная ж будет гульня. Вереск Analytics, сыходны тренд, але ён пераходзе ў узыходны. Апошняя свежка закрыла свыше зоны каштоўнасці, крыху дорага на абодвух, але нічога пакуль не робім. Вересінг, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не робім. Эбвью, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. MACD высока, я б чакаў карэкцыю. Iron Mountain таксама пачынаецца сходны тренд, карэкцыя па MACD. Можа не сходны тренд, але карэкцыя відавочна. Зараз чырвоны колер, танна, але трэба чакаць. Маратон Petroleum расце далей на тым, што адбываецца з нафтай. Вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Нічога тут не зрабіць. Quanta Service, карэкцыя па MACD, чырвоны колер, танна, але чакаем. ExxonMobil, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што нічога. Orly Automovies, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нечага рабіць. Walmart, цікавая акцыя, як я гавару, але яшчэ чырвоны колер на гэтым тыдні. Танна, чакаем, калі будзе дазвол. Cardinal Health, узыходны тренд. Можа адбыцца нейкая дывергенцыя пазначана была. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Пакуль што нічога не робім. Southern Company, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што нічога не робім. VV Granger, узыходны тренд, пачынаецца карэкцыя па MACD, чырвоны колер, танна на дзённым, але чырвоны колер, таму нічога. Union Group, узыходны тренд, працягваецца. Зараз дорага на абодвух таймфреймах. Сама пакуль што нічога. Diamondback Energy, узыходны тренд, крыху дорага на днёвым, танна на дзённым. Сам пакуль што нічога. Broadcom, карэкцыя па MACD. Чырвоны колер, таксама пакуль што чакаем. Global Markets, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. MCKS, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. Lilly & Company, узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым. Але выглядае так, што адбудзецца гэтая карэкцыя па MACD, таму трэба яшчэ чакаць. Nvidia. На гэтым тыдні была справаздача, калі я не блытаю. Справаздача была добрая, буйныя прыбыткі і гэтак далей. Усё паказвае, што ўсе інвестуюць у інфраструктуру. Але навогуле я не ведаю. Калі 2 тыдні таму паказалі, што можна зрабіць мадэль Qwen, гэтую маленькую, якая працуе лакальна з відэакартай. Навошта набываць так шмат відэакарт? Гэта паказвае. Не, я зразумею, навошта, каб быстрэй навучаць мадэлі і гэтак далей і пабедзіць у гэтай гонцы. Але калі ты пабедзіш у гэтай гонцы, атрымаецца нейкая маленькая мадэль, напрыклад, якая будзе працаваць на абычнай відэакарце. І гэта зразумее не як прадаць потым гэты прадукт. Цікава, ладно. Паглядзім, што будзе ў будучыні. І можна заўважыць, што Nvidia зараз ужо апошні год
кастрычніка 25-го. Амаль што год не можа далёка перайсці і перабіць свае хаі. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але перспектыва роста невідавочна. По MetaRSpace узыходны тренд, пачынаецца карэкцыя по MACD. Чырвоны колер, нічога не робім. Kroger Company, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але таксама паттерна пакуль не бачна, пагэтаму нічога не робім. Philip Morris, узыходны тренд, цікава, што там British American Tobacco падае. Philip Morris наадварот расце. Зараз дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не будзе. General Electric Aerospace, узыходны тренд, але пачынаецца карэкцыя по MACD і пачынаецца падзенне. Я б чакаў, там таксама чырвоны колер, нічога не робім. Arista Network, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што далей. Progressive Corporation, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, пакуль што далей. Rheinmetall, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, я трымаю гэту пазіцыю, ці трэба дакупляць. Яна выглядае як окей, у тым плане, што карэкцыя по MACD гэтая скончылась глыбокая. І зараз будзе нейкае аднаўленне, але прыгожага паттерна на гэтае аднаўленне я не заўважыў. Толькі каб дакупляць, колькі здесь просадка каля 20%, можа і дакуплю. Public Service, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, пакуль што нічога не робім. Autozone, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Northrop Grumman Corporation, сыходны тренд, танна, чырвоны колер. Мюнхенская страхоўка, узыходны тренд, крыху дорага, таксама пакуль што нічога не робім. Ion, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што далей. Heidelberg Materials, сыходны тренд, але камбэк на гэтым тыдні і ўжо окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Была маленькая дывергенцыя, пазначалася, што можна купляць у панядзелак, аўторак па 160, і ўжо крыху цана падскочыла. Нямецкі тэлеком, узыходны тренд пачынаецца, як і ўсіх тэлекомаў, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Ідзем далей. Energy, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Oracle цікава, як і па Netflixу. Быў гэты ўзровень, ён адпрыгнуў, перабіт, і зараз танна на ці окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Можна пазначыць, не ведаю. Пасля такой глыбокай карэкцыі амаль што ў 65 там ці колькі адсоткаў. Акцыя зараз па добрай цане, і з кампаніі навогуле нічога дрэннага не стала. Калі паглядзець, што было ў верасні ў мінулым годзе і зараз. Перадусім Education, нейкі флэт, крыху дорага на абодвух, таксама нічога цікавага. Нямецкая біржа, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, добры тренд, пакуль што нічога не робім. І Gelited Sciences, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Як можна заўважыць, не так шмат магчымасцяў на наступны тыдзень, штосьці, толькі T-Mobile, я б сказаў, што штосьці адэкватнае і, магчыма, срэбра ці Гонконг. Таму на гэтым я сканчваю свой агляд. Усім зычу добрага здароўя і надвор'я, і да наступных сустрэч. Пока-пока.